Добрый день, good afternoon. So if anyone needs translation into English and still doesn't have headphones, raise your hand please, and you're gonna be equipped. Okay, I see that everyone is equipped. So we're gonna start. Добрый день, поважанное господарство, поважанные дипломаты, поважанные журналисты. Сёння тут адбываецца прэсавая канферэнцыя, арганізаваная нацыянальна-вызвольным рухам «Вольная Беларусь» і Беларускім домам. Тэма канферэнцыі – палітычныя вязні ў Беларусі і магчымасці уратаваць жыцці вязняў. Канферэнцыя будзе цягнуцца максімум 1 гадзіну. Будзе 2 часткі. Першая частка – гэта прамовы колішніх палітвязняў і сваякоў палітвязняў. Другая частка – гэта магчымасць для журналістаў, усіх тут прысутных, задаць свае пытанні. Мы будзем пачынаць, і першаму слова я перадаю лідару нацыянальна-вызвольнага руху, дэпутату незалежнасці Беларусі Зінону Пазняку. Добрый день, поважанные спадарыни и спадары. Я расскажу коротко, что отбывается в Беларуси в связи с политвязнями. Уже тысячи людей на протягу 5 год арештованы по сфабрикованных меркованиях, незаконно, и сидят у тюрмах. Створена спеціальна система, яку ми називаємо системою схованого геноциду. Людей, які хапають на вулиці, хапають по сфабрикованих обвинуваченнях. Ну, наприклад, приймається відповідна постанова режима о том, что некая з'ява, ну, допустим, Белсад, альбо некая радио, альбо некая литература, альбо некий письменник, з'являється екстремістом. І ті люди, які слухають це радіо, ті глядять це телебачення, ті глядять відео і ставлять лайки, і вони фіксуються як екстремісти. Таким чином, під цю фабрикацію нахапано тисячі людей. Значить, хапають найбільш людей демократично настроєних, білоруських патріотів, людей більш активних. І ставиться задача позбавити громадство від цих людей. У тюрмі створена система катування. Політичні усі в'язні, вони мають жовті бірки, так як неколи у фашистських лагерах. До їх особі відносини, до їх вживається катування. Про це розкажуть в'язні, які тут присутнічують. І виник цієї політики такий, що сотні тисяч білорусів вимушені утечі за межу, рятуючись від репресій, і десятки тисяч знаходяться у тюрмах. Серед тих людей, які схоплені у тюрми, шмат доведені до смерті, некоторые забиті. Конкретно політик Ашурак, конкретно великий наш білоруський мастак Олесь Пушкін, був фактично забитий, доведений до смерті. З відомих померлих і забитих 7 особ, але у речовісності їх десятки. Многі помирають, виходячи з тюрми, довго не живучи після катування. Ось ця система винищення нації, винищення еліти національної, вона вельми непокоїть усіх білорусів. І думають, як цих людей визволити. Європа фактично пропонувала таку концепцію, що душить режим санкцій
Эканамічныя санкцыі супраць рэжыма носяць агульны характар і працягваецца ўжо 5-й год. Не маюць ніякога ўплыва на вызваленне палітвязняў. Палітвязняў забіваюць, паміраюць, іх катуюць. Другая канцэпцыя, якую прапаноўваем мы, Нацыянальна-вызвольны рух «Вольная Беларусь», гэта, што калі няма сілы, калі няма магчымасці ліквідаваць рэжым, то трэба ўжываць тыя метады, якія ўжываюцца з тэрарыстамі. Уступаць з імі ў перамовы, уступаць з імі ў гандаль, каб выратаваць жыцці людзей. Наша пазіцыя з'яўляецца гуманістычнай пазіцыяй. Паўтараю, што гэта тыповая з'ява, калі тэрарысты захопліваюць закладнікаў, то альбо іх знішчаюць, альбо ўступаюць у перамовы дзеля выратавання закладнікаў. Тыя вязні, тыя беларусы, якія схоплены і сядзяць у турмах, якіх катуюць, яны з'яўляюцца не вязнямі, а палітычнымі закладнікамі. Іх схапілі незаконна, па незаконных абвінавачаннях, ад іх адбіраюць здароўе, іх катуюць і даводзяць да смерці. Паўтараю, гэта закладнікі. І рэжым выступае як калектыўны тэрарыст. Таму наша пазіцыя такая, што трэба уступаць еўрапейскім палітыкам у дачыненні з гэтым рэжымам, каб вызваліць жыцці гэтых людзей. Доўгія гады вялася дыскусія па гэтаму пытанню. І вось у апошні час прарыў здарыўся, калі у гэтую сітуацыю падключылася адміністрацыя Злучаных Штатаў Амерыкі. Яны пайшлі на перамовы з акупацыйным рэжымам і вызвалілі некалькі асоб. Гэта пачатак, які паказвае, што з гэтым тэрарыстычным рэжымам выратаваць жыцці людзей магчыма. Другі момант вельмі істотны. Палітыка санкцыяў ўжо 5-й год існуе, паказала сваю неэфектыўнасць. Палітыка эканамічных санкцыяў штурхнула рэжым і эканоміку і гандаль рэжыму ў бок Расіі. Гэтыя санкцыі аказаліся выгадныя толькі Пуціну, таму што фактычна з санкцыямі Беларусь і грамадства накіравалі пад Расію. Мы стаім на пазіцыях дыаметральна супрацьлеглай палітыкі. Трэба адрываць гэты рэжым, надрываць народ, грамадства ад Расіі, ад пуцінскай акупацыі. Трэба кантакты з вольным светам, кантакты з Еўропай на ўзроўні культуры, спорта, на ўзроўні гандлю, на ўзроўні інвестыцый і такім чынам адцягваць беларускае грамадства у сістэму еўрапейскай дэмакратыі. Нягледзячы на тое, што існуе гібридная вайна, што існуе вайна на Украіне, магчымасці такія ёсць. Вось у сувязі з гэтым мы і сабралі нашу прэсавую канферэнцыю, каб давесці гэтыя ідэі, гэтыя нашыя думкі, якія рэальна пацвярджаюцца, што яны канструктыўныя, давесці да заходніх палітыкаў, цераз амбасадараў, якія тут прысутнічаюць, цераз заходніх журналістаў. Калі сфармаваць вельмі коротка, мы, беларускія дэмакраты, мы, беларускія патрыёты, звяртаемся да Еўропы, да еўрапейскіх палітыкаў. Дапамажыце нам, дапамажыце беларусам. Ёсць магчымасці выратаваць жыцці людзей, якіх рэжым загнаў у турму. Такія магчымасці ёсць, і мы хочам, каб наш голас быў пачуты, і гэтая палітыка стала рэальнай. Дзякую за увагу. Слово предоставляется Виктору Пархимчику. Гэта палітвязень, колішні палітвязень, які адседзеў у турме 2 гады. Dzień dobry, położone gospodarstwo.
Так, я сапраўды адзін з тых людзей, якія змаглі выжыць і выехаць у краіну свабоднага свету, а пасля рэпрэсіўнай машыны. Так, сапраўды, Зенон Мстиславович верно сказал, нас мецілі вось такими вот жоўтымі біркамі. Всех тых людзей, якія выступалі супраць рэжыма. Прошу пусціць па зале. Гэта дакладная копія, менавіта маёй біркі. Это карцер, у якім мне агулам прыйшлося правесці каля 30 дзён. Я могу сказать, як забиваюць в этом памяшканні. Гэта адбіваецца не хутка. Гэтыя вось лаўкі адчыняюцца толькі на ноч. Гэта в окно таксама адчыняецца. Насупраць калідор, дзе адчыняецца яшчэ одно окно. Такім чынам создаецца сквозняк, які праходзіць адмысловым таким чынам, каб чалавека катаваць холадам. Это может быть марудно, это может быть хутка, это залежит от того, в якім стане организм человека. Так как я был после химии, у меня больше-меньше был добрый стан физичный, тому мне просто удалось оттуда выйти. Ты не можешь встать ночью вот с этой вот школки. Это просто дровляный такой лист. За попытку встать, покарание, выписывается еще один рапорт. Спочатку можно было приседать, что я робил. Просто, когда ты не будешь приседать, то просто организм дает такой сигнал, что ты помрешь. И тому я вот так вот приседал. Как просто не померти. Это приходилось робить здесь раз у полгодины. Потом заборонили это. И можно было только лежать. Причем руки треба было тримать вот так вот сверху, чтобы они могли про свое окенце бачить. Першие сотни нормально, другие починалася кружиться голова. Третьи сотни то уже починало не соображать, что вокруг отбывается. Это одиночная камера, там можно было с собой брать только мыло и полотенце. Я пытался обмотаться полотенцем, как просто не замерзнуть там. Але коли на это бачили, они выписывали рапорт. Порушение. Бо их задача была максимально катовать человека. Тогда это не было уже в этом сенсе, потому что моя справа криминальная уже была закрыта. Для чего я на это робили, я до этого не ведаю. То бок нема было сенса, там некие там признания, показания и еще. Просто так працує система. У той же камеры до меня тут был Вітольд Ашурик сидел там, якого забили. Менавіта у этой камеры. Але у тым выпадку яны вырашылі зрабіць гэта хутка. Як яго забівалі, было чутно. Ёсць шмат сведак, бо праз стенку там знаходзіцца такі так званы кабінет, куды можна было званіць. І неяк яны так не ўлічылі, што все астатнія зняволеныя проста чулі гэты працэс забойства і нават ведалі, хто гэта зрабіў. Гэты чалавек там працуе, і его таксама бачыў. Нормально працуе. Я б не хотел концентрировать увагу на неких национальных приналежностях, але я зауважу, что сярод Аховы не было белорусских амаль фамилий. Тому у меня склалось уражение о том, что это просто отбывается геноцид. Там были сплошь российские фамилии. И далее могу сказать об том, что вот эта желтая бирка, якую вы можете убачить, она не дозволяла выйти ранее призначенного термину. Мы ходили первые заўсёды ў строі, каб тюремщики могли нас первыми бачить. Это был як маркер, як сигнал, як прицел такие на лбе. Покарания выносились отвольно, просто он приходил и сказал, что у тебя не зачинен гузик. Але он зачинен, но это было не важно. Вот так вот спрацовала система, а зараз я хотел дать слово наступной коллеге по несчастью.
Вітаю, шановне господарство. Меня зовут Ірина Счастная. Я пробыла за кратами амаль 4 годы. Я пачну з прамовы з таго, што сёння вельмі сумная дата. Роўна год назад у катавальні, у так званай папраўчай установе быў знішчаны палітвязень, актывіст Ігор Лейнік. Ён памёр трагічна, таму што яму не аказалі медычную дапамогу. Гэта быў вельмі хворы чалавек. І калі мы сёння аб гэтым кажам, то ёсць сапраўдная небяспека таго, што кожны з тых тысяч, якія зараз знаходзяцца ў вязніцах, рызыкуюць сваім уласным жыццём, сваім уласным здароўем штодня. І я мушу падзяліцца з вами тым, што я бачыла ў жаночай папраўчай калоніі нумар 4. Скажу пра умовы працы. Праца ёсць прымусовая на фабрыке, праца ёсць па-за фабрыкай. Калі гэта зіма і шмат снегу, жанчына, нягледзячы на яе стан здароўя, мусіць цягаць вялікія мехі са снегам па 30 кілаграм. Уявіце для жанчыны. Усе ўяўляюць, як уладкаваны жаночы арганізм. І калі жанчына па 3-4 гадзіны цягае гэты снег, я бачыла жанчыну, якая гэта рабіла з перабітым пазваночнікам. Я прошу прабачэння, Ірина. Ласачка, крыху марудней, бо перакладчык не паспявае. Так, выбачаюсь. Хвалюйцеся, разумею. Я бачыла жанчыну з перабітым пазваночнікам, якая цягала гэтыя мехі. Я сама удзельнічала ў тым, калі я стаяла з яшчэ адной палітзняволенай і заклеивала пластырам шныры на жываце. Таму што у жанчыны, якая недавно перанесла аперацыю, разышліся шныры ад цяжкай працы. І медыцынскую дапамогу гэтай жанчыне ніхто не аказваў. Увогуле, атрымаць медыцынскую дапамогу у той установе, дзе я была, вельмі складана. Я ведаю прозвішчы жанчын, якія там знаходзяцца, якія зараз у вельмі цяжкім стане. Я не магу агучыць гэтыя прозвішчы з той нагоды, што я вельмі хвалююся за тых жанчын. Бо калі я скажу, я ведаю, што там ім будзе вельмі дрэнна. Там знаходзяцца пенсіянеркі, якія па свайму ўзросту не могуць выконваць усе правілы гэтага рэжыму. Чалавек у сталым узросце не можа, як робот, цэлы дзень выконваць нейкія работы. Але яны вымушаны гэта рабіць, бо іх няма іншага выйсця, іх пакараюць. Я сама была шмат разоў пакарана не за што. Я выйшла з калоніі ў статусе злоснага парушальніка. То бок гэта азначае выйсці на хатнюю хімію. Я скажу, што над беларусамі, якія туды трапляюць, здзекваюцца не толькі фізічна, але яшчэ і маральна. Ва ўстанове, дзе я знаходзілася, ёсць такая практыка, яна з'явілася дзесь, можа, за год да майго вызвалення. Калі палітычных заганялі ў клуб перад нейкай лекцыяй, і палітычныя вымушаны былі слухаць расейскага спевака, шамана, які спяваў пра Расею. І вось, на думку супрацоўнікаў гэтай калоніі, мы павінны былі палюбіць Расею. Нас заўжды цкавалі тым, што мы нацысты. Нас заўжды папракалі вайной ва ўкраіне чамусьці. То бок мы былі для іх ворагамі ідэйна чуждыя. Потым, калі я вызвалілася, я даведалася пра лёс свайго сябра, які, на жаль, да сих пор сидзіць. За некалькі слоў, якія літаральна гучалі так: добра, што вызвалілі Херсон, гэты чалавек адседзеў вось у гэтым месцы 60 сотняў і страціў там усё сваё здароўе. І зараз гэты чалавек знаходзіцца таксама у небяспецы. Таму, шановное господарство, я хочу сказать, что час скончивается, часу нема. Сотни людей могут згубить здоровье и жыццё. Ну и напрыканцы скажу, что я чую былы палітвязень. Не, такого не бывает. Нават калі мы вызваляемся, мы все равно застаемся там. И чем дольше человек проводит у гэтых
мясцінах, тым меней у яго шансаў пабудаваць нармальнае жыццё на свабодзе. Дзякую. Шановне господарство, тут ще у працяг гэтай інфармацыі пра цкаванне за беларускую мову і за перабыванне ў расейцаў. У нашай залі знаходзіцца жонка палізняволенага Дзениса Івашына, якая атрымала недавно пэўную інфармацыю. Ольга, можа, вы з нами подзелитесь? Добрый день. Так, не так давно появилась информация, пришла в СМИ про то, что моего мужа Дениса, коли находится у Могилевской колонии, позбавили телефонованию за то, что он размовлял по-белорусски. И не только это, там решения, которые были скованы именно за белорусскую мову, стосуються по-белоруску і з батьками, але тим не менш ми можемо згадати, як перше телефонування батькам було, і Денис вимушений був розмовляти по-російську. Так само я недавно переглядала листи його і бачила, що навіть каперти підписані його рукою, але підписані по-російську, що так само на його не подобно. Іменно це каперти з Могилевської колонії. Дякую, Ольга. Зараз слово предоставляється Світлані Мацкевич. Світлана представляє Асоціацію свояков і колишніх політв'язнів. Будь ласка. Дякую. Коллеги, я, наверное, сейчас не буду особо обращать внимание на множество тех фактов, пыток і катувань, які зараз тримаються наші політв'язні. Але агучу таку агульну позицію Асоціації родних і былих політв'язнів. Пробачьте, буду по-российски. Ассоциация родных и бывших политзаключенных сохраняет свою позицию по запуску гуманитарного трека освобождения политзаключенных через переговоры. Освобождение политзаключенных необходимо и возможно. Требует объединения и расширения усилий всех политических акторов. Мы продолжаем придерживаться следующих принципов. Люди превыше всего. Наш приоритет – спасение жизни. Нам нужно, чтобы люди возвращались домой живыми, а не умирали героически в тюрьме. Немедленные действия по их спасению должны стоять выше долгосрочных политических целей. Конструктивный диалог для достижения ощутимого прогресса должен привести к освобождению всех политических заключенных и полной остановке репрессий. Необходимы уступки в зависимости от освобождения. Никаких выгод для режима без освобождения политических заключенных. Западные политики не должны отказываться от рычагов влияния без ощутимых гуманитарных шагов взамен. Поэтапные и расширенные действия. Освобождение началось с небольших групп и должно распространяться на более широкие группы, пока каждый политзаключенный не будет освобожден. Мы отмечаем, что за 2 года с начала наших заявлений и действий по разворачиванию гуманитарного трека, вопреки утверждениям о давлении, очевиден определенный прогресс в освобождении политзаключенных через переговоры, который демонстрируют американские партнеры и иные политики. Все, что ранее считалось нереальным, становится реальностью. Мы констатируем, что политический контекст для достижения задачи освобождения существенно изменился. Гуманитарный трек включается в широкий процесс переговоров по Украине и становится поводом для вхождения в них иных акторов. Ключевыми политическими игроками определяется формат переговоров по войне в Украине, уточняется повестка.
Параллельно поднимается вопрос об освобождении политзаключенных и военнопленных в Украине и России. Необходимость внесения рамок прав человека и демократии, гуманитарных и моральных аспектов в этих переговорах становится особенно острой. Мы считаем, что вопрос освобождения белорусских политзаключенных также должен рассматриваться через включение Беларуси в повестку дня переговоров с участием белорусских политиков. Мы приветствуем предпринимаемые американской стороной усилия в этом направлении и надеемся, что к процессу активно присоединятся европейские партнеры и скоординируют свои усилия. Мы призываем все политические силы с белорусской стороны максимально сконцентрироваться на задаче освобождения политзаключенных, снизить конфликтность и чрезмерную категоричность по причинам своих политических разногласий, личных и групповых интересов, искать точки компромисса между собой и придерживаться установок реалистичности и достижения гуманитарных целей. Процесс освобождения политзаключенных должен быть продолжен. Репрессии должны быть прекращены. Принцип «не навреди» должен стать ключевым во взаимодействии всех сторон. Не навреди еще сидящим политзаключенным, не навреди их родным и близким, не навреди Беларуси, своим согражданам и тем, кто действует и активно продвигает процесс освобождения всех несправедливо осужденных. Дякую, Світлана. Зараз у нас є можливість почути юридичний коментар по ситуації з політзневоленими. У нашій залі присутня ще адвокатка, яка працювала з політзневоленими, але тут є певні передстороги безпеки і анонімності. Будь ласка, не здимайте сподарню Алену, не робіть здимків і не здимайте. Будь ласка. Так, я адвокатка, але уже бывает, потому что относно меня была озвучена криминальная справа, и я была, амаль что в тих умовах, які коментувалися на гэтым здымку, гэта сапраўды вельмі цяжкія умовы. Хочу адзначыць, што беларускае законодаўства пры ўладзе Лукашэнкі яно ніколі не вызначалася дэмакратычнасцю, гуманнасцю, але тое, што пачало рабіцца пасля 2020 года, гэта выходзіць за ўсякія рамкі. Людзей просто маглі схадзіць на вуліцы, праверыць тэлефон, і калі знаходзіліся там нейкая сімволіка ці нешта такое, што могло сведчыць аб тым, што чалавек прымаў удзел у мерапрыемстве пратэсце 2020 года, то яго чакаў, конечно, суд. Хочу позначить, что нарушаются усе законодавчие нормы, які были на протягу 20 годов Лукашенком змінені у бок жорсткості. Діюча для всіх крилатая фраза, яку сказав сам Лукашенко, що іноді не до закону. І дана велика вольниця і силовим органам, і суду так само, які всі так користаються. Наприклад, згодно з кримінально-процесуальним кодексом, ось той же догляд предмету, наприклад, підходять на вулиці і кажуть, покажи свій телефон, то закон трактує так, що огляд предмету може бути здійснений тільки тоді, коли є неспречні сліди здійснення ніякого громадського опасного діяння. Ось ці інші моменти, які вказують на те, що чоловік справді зробив некий трудний поступок.
Але міліція запросто гэтым карыстаецца. Я магу прывесці прыклады. Вось калі я была на Акрысціна, то могу засведчыць, што поступила жанчына, якая у офіс, дзе яна працавала, у офіс прыйшлі сілавікі, каб здзейсніць там обшук. І ўсіх, хто знаходзіўся у офісе ў гэтым, і нават тых, хто на лестнице знаходзіўся, усім сказалі прад'явіць тэлефоны, і незаконна праводзіўся агляд гэтых тэлефонаў. Хоць ніякіх нават малейшых сведчанняў таго, што гэтыя людзі здзейснілі правапарушэнне, абсолютно не было. Таксама, наприклад, можу привести одну жанчину, яка прийшла до свого участкового, каб поскаржиться на то, що у її сестри проводився обшук, і у процесі этого обшука міліціянти доставали все продукти, висипали на подлогу, там і олій, і молоко, борщ святое, яны доставали яйки і кидали об стены. І у гэтай кватэры знаходзілася старая жанчына. Ей стало вельмі дрэнна, но гэта не спыняла гэтых сілавікоў. І таму тая жанчына, якая была со мной на Акрысціна, яна прыйшла до участковага, поговорить на этот фонд, что так нельзя робить. Але участковый замест того, как разобраться, он сказал, давай сюда свой телефон. И на жаль, у жанчыны быў здымак, які сведчыў пра тое, што у 20-м годзе яна была на мерапрыемстве. Я казала пра агляд. Затрыманне таксама яно рэгламентуецца нормамі Криминально-процессуального кодекса. Затрыманне може бути здійснено тільки тоді, коли есть відавочные доказы того, что человек здійснив зловмисний учинок, який підпадає під кримінальну відповідальність. Ці, наприклад, є постанова слідчих органів, ці постанова суда. Ці відавочці прямо кажуть, що гэтый чоловік здійснив тое і тое. А даже людей затрымліваюць насуперак закону і притягують як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Великая колькость справ разглядается за экстремистские материалы. Хочу сказать, что есть республиканский список экстремистских материалов, які треба півдня розглядати, бо він утримує около 1500 матеріалів, які лічаться екстремістськими. І ось доходить до абсурду, коли чоловік, наприклад, читав Дуніна Марцинкевича. Це дядько класик білоруської літератури, який жив, творив аж у 19 столітті. Між іншим, є приклади того, що ці твори Дуніна Марцинкевича знімаються з бібліотеку, а людей, коли відомо стане, що вони читали ці твори, ці ставили лайк під творами, притягують до отказности. Хочу сказать, что не спыняются такие незаконные деяния як с боку суда, як с боку силовиков, и это выкликает великую тревогу. Есть Римский статут Международного криминального суда, у яким утримується свідчення того, що з'являється
геноцидом. Вось тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта сапраўдны геноцид. Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Еўропы. І вакол шмат дэмакратычных дзяржаў. І мы спадзяемся на тое, што наша краіна заслужыць таксама увагу з боку міжнароднай супольнасці, і людзі, якія пакутуюць і адбываюць вельмі вялікія тэрміны, а таксама іх бацькі і родныя вельмі чакаюць, што будзе своечасова аказана дапамога. Мы проста крычым СОС. Дапамажыце нам, беларусам. Дзякую. Дзякую усім прамоўцам за іх словы. Зараз пачынаецца частка пытанняў. Калі ласка, задавайце пытанні. Задаючы пытання, прадстаўцеся, калі ласка, можа агучыць да каго пытанне і, калі можна, сцісла адно, максімум 2 пытання. Калі ласка. Добрый день, Юрий Лихтарович, белорусская редакция польского радио. Ну, питание, может быть, огульно для всех, але, может быть, спадарю Зянову Станиславович сказал бы, вы казали огульные такие личбы, что тысячи, сотни человек, але ці вы маете дадзеныя, например, хотя бы вот по этих справах, связанных с списом экстремизма, колькі за апошні год, за апошнія гады чалавек пацярпела ад гэтага. Дзякую. Официальные звестки 1300, ну, может, туды-сюды. Несколько людей прямо меняется. Официальные звестки 1300. Может быть, туды-сюды, бо лічбы меняются, бо кожны день відбуваються арешти. Это 1300, якія лічацца палітзняволенымі. Людей, якія сядзяць у турмах па падазрэнні у нейкім, но не крымінальным, але палітычным злачынстве, а злачынство палітычнае можа быць вот такі значок носіць ў чырвона-белым. Іх десяткі тысяч. Шмат нефіксированных смерцяў, в сенсе мы знаем по звестках сведкаў, з якімі мы спатыкаліся, але яны не зафіксаваныя у дакументах. Тыя людзі, якія выйшлі з турмы і якія праз некалькі месяцаў памерлі пасля катавання. Такія звесткі ёсць. Афіцыйна 7 асобаў афіцыйна засведчаны, якія былі забіты і памерлі ў турме. Я пра іх ужо казаў. Што найбольш небяспечна? Што дзейнічае рэпрэсіўная машына. Гэта значыць, кожны дзень на працягу гэтых 5 гадоў амаль што хапаюць людзей. Хоць некалькі чалавек, але хапаюць кожны дзень. А бывае па 30, 40 і больш. Вось па гэтых жа самых фактах, про якія гаварылі тут сведкі. Придумана з'ява, называецца экстрэмізм. І тут гаварылася, шановны спадарні адвакат, што больш 1500 пазіцый экстрэмісцкіх і нават класікі 19 стагоддзя, якіх вывучалі ў школах, занесены экстрэмістам. Вось па гэтых пазіцыях любого чалавека могуць схапіць. Таму мы ставім задачу, каб вызваленне палітвязняў, каб іх абмен на скасаванне пэўных санкцый, якія шкодныя беларускаму народу, якія нічога не даюць, каб яны адбываліся ў пакеце. Это значыцца вызваленне і спыненне рэпрэсій. Таму што людзей, якіх выпускаюць, тут жа арыштоўваюць іншых і папаўняюць турмы. Вось наш зварот і да еўрапейскіх палітыкаў гэтае пытанне разглядаць у пакеце. Вызвалення палітвязняў і спыненне рэпрэсій. Магчымасці такія ёсць.
Повторяю яшчэ, канкрэтныя лічбы папраўляе заўсёды, ёсць такая арганізацыя «Вясна» по правах чалавека. Яны даюць такія лічбы, яны мяняюцца. Ну, там некалькі чалавек туды-сюды, бо ад іх залежыць, якая кваліфікацыя палізняволеного. Так вот, у агуле на сённяшні дзень это 1300, якія кваліфікуюцца як палітычныя. Дякую. Яшчэ пытанне? Так, калі ласка. Добрый день, Войtek Барович, амбассадор Королевства Нидерландов. Дякую вялікі за гэтые сведчэнні пра ўсе гэтыя паразы, якія вы атрымалі людзі у беларускіх турмах. Маё пытанне на паўпалітычнае, на паўграмадскае. Пытанне ў тым, ці ваш апел сённяшні, ён як каардынуецца з іншымі, якія ёсць і даходзяць з боку беларускіх ці дэмакратычных сілаў, ці беларускіх арганізацый, ці таксама праваабарончых зрухаў. Так, вы ўспомнілі з паном Зіновом Станіславовичем «Весну», але ці гэта асобныя нейкія дзеянні, ці гэта нейкія дзеянні ўзгаднёныя з іншымі? Дзякую. Падыходы розныя. Потому что есть такие организации, якія падтрымліваюць агульную палітыку Еўразвяза душыць рэжым санкцыямі, душыць яго до таго часу, пакуль не выпусцяць палітвязняў. Мы расцэньваем, что такая метода не дзейнічае, бо ўжо 5 год показалі, што яна не дзейнічае, что гэта вельмі агульны, неканкрэтны падыход, і рэальныя людзі паміраюць, людзей катаюць, і яны прадастаўлены самі сабе. Значит, ёсць арганізацыі, якія падтрымліваюць такую пазіцыю. Гэта не сакрэт, это арганізацыя, так званы офіс, офіс Ціхановскай. Гэта НАУ, які ўзначальвае Святар Латушка. Ён выступае кожны дзень, пастаянна. І пазіцыя такая: душыць, спыніць усякія адносіны з рэжымам, заблакіраваць поўнасцю чыгунку, яна і так заблакавана, заблакаваць яшчэ і гандлёвыя перавозкі. Заблакаваць усё, і тады рэжым здохне. Прабачце за такое слово, але ён не здохне. Тому что открыта российская мяжа. И он пошел в Россию. Пошла его вся экономика, пошел гандаль туды, и они працуют на российскую военную машину, на военно-промысловый комплекс. И маются тут прибытки. И таким чином у Беларусь силком вот эта политика агульных санкций, и она штурхая Беларусь в Россию. Штурхая до Путина. Путину это выгодно. Наша позиция другая, что треба это оттягнуть. И с другого боку, что значит агульные санкции? Коли идет война, и коли режим Лукашенко, поставляя зброю, скажем, в Россию, допустим, ремонтуя самолеты у Барановича, или, допустим, там, выпуская патроны, эти ракеты, то на них повинны быть санкции. А лишь санкции агульные. Нема поставки лекарств, скажем, так? Нема поставки секонд-хенд, уживаного одения, а белорусы в значной ступени використовували гэтую мачимость апрануться, бо у багатых людей мало как бренды, так сказать, атрымліваць. Нават туалетную паперу мы прочитали, гэты апошні список, які у список санкций, там 1000 позиций, у тым ліку нават туалетная папера. И я приводил приклад, а что значит калійдокомбинат? Он же не выпускает ни танки, ни самолеты. И он дает прибыток у бюджет, платить податки. И он выгодный белорусскому народу. Так это нам потребно это. Конечно, режиму так само прибыток. Зразумело. Это зразумело. Але санкції агульні, яны душать громадство.
Яны душаць народ. Павінны быць канкрэтныя, што звязана з вайной. Вот наша пазіцыя. Вот. І гэтая пазіцыя, яна, ну, мы стаім на гэтым жорстка, і нам вельмі, значыцца, ну, вот, практычна яна пацвярджаецца вот тым амерыканскім вопытам. Што датычыць гэтых арганізацый, якія падтрымліваюць палітыку санкцый, я думаю, што яны будуць свае думкі мяняць тады, калі зменіцца палітыка еўразвяза. Мы вельмі спадзяёмся, што ў гэтай сітуацыі, якая зараз узнікла у сувязі з перамовамі аб міры, у сувязі з гэтымі разыходжаннямі паміж адміністрацыяй Трампа і паміж еўрапейскімі структурамі, што тут вельмі важна, каб Еўропа дапамагла Беларусі, дапамагла гуманітарна вызваліць гэтых людзей. Гэта першы крок. А другі крок – адцягнуць Беларусь, адцягнуць грамадства, адцягнуць гэтую краіну ад паглынання Расіі. Таму што паглынанне Беларусі Расіяй – гэта катастрофа для Еўропы. Гэта катастрофа, таму што беларуская тэрыторыя, яна мае вялікае стратэгічнае значэнне. Калі будуць тут рускія танкі, рускія ракеты, калі тут будзе Расія стаяць на Бугу, гэта пагроза Польшчы, гэта пагроза Літве, гэта пагроза Латвіі, пагроза Украіны, гэта балкон, які надвісае над усёй Еўропай. І небяспека ў тым, што Пуцін адкрыта пра гэта кажа, ён жа адкрыта пагражае Еўропе. Ён адкрыта пра гэта кажа, гэта сур'ёзная пагроза. І тое, што ў гэтым годзе Пуцін рыхтуе ў Беларусі вайсковыя вучэнні, 15 дывізій, гэта вельмі небяспечная з'ява. Вельмі непакояцца украінцы, што будзе напад з поўначы. Але хутчэй за ўсё напад будзе зусім не на Украіну. Вось гэта вялікая небяспека. Трэба цвяроза на гэта глядзець. За Беларусь, за беларускі народ, за беларускую тэрыторыю Еўропа павінна змагацца. І першы крок вызваліць гэтых людзей. Ёсць магчымасць, не даць ім памерці. Гэта людзі актыўныя, там сядзіць эліта нацыі. Трэба іх вызваліць. Дапамажыце нам, вот наш кліч. Еўропа, дапамажыце беларусам. І ўрэшце дапамажыце сабе, калі глядзіце перспектыву. Я бы еще чуть добавила, отвечая на ваш вопрос. Дело в том, что было несколько попыток объединения усилий акторов демократических сил. В частности, было предложение создать такую рабочую группу, условно круглый стол, на площадке которого бы демократические силы координировали свои предложения, усилия в плане освобождения политзаключенных. Наша группа предлагала в рамках Координационного совета и провела слушания по политзаключенным, по проблеме политзаключенных, было в декабре 2023 года. Это были Координационный совет второго созыва. И именно на этих слушаниях, собственно, обозначилось вот это разное видение и представление о том, как, собственно, осуществлять освобождение политзаключенных. К сожалению, ну, по крайней мере, на тот момент многие организации свои как предложения выдвинули, но рабочая группа как совместная пока на сегодняшний день не работает. И я думаю, что этот вопрос опять должен подниматься как актуальный именно сейчас, где как та площадка, где все усилия и правозащитных организаций, гражданского общества, политиков, европейских представителей, дипломатов будут соответствующим образом координироваться. Калі дазволіце, я яшчэ крыху дадам, зараз спадарня Тамара, па пытанню падтрымкі падыхода, гуманістычнага падыхода і падыхода перамовы з рэжымам. Наш досвід стасавання з палітвязнямі, з тымі, хто выйшаў адтуль, паказвае, што большасць людзей, якія там былі і которые пацярпелі там, яны пагаджаюцца з нашай
стратэгіяй і хочуць, каб як мага хутчэй адтуль выйшлі людзі. Яны там былі, яны там бачылі, яны цярпелі. Таксама сваякі палітвязняў, наш досвед паказвае, большасцю падтрымліваюць. І, напэўна, гэтыя людзі маюць маральнае права, яны не палітыкі, але яны маюць маральнае права і свой голас. Дякую. Белорусская радиорация, спадар Зенон, вы не супраць акций, так бы мовіць, усіх, агульна, а вы маеце некае іншае меркаванне, што назвалі, прашу яшчэ раз об этом сказаць. Якія санкцыі патрэбна, каб былі у Беларусі для того, каб можна было вызваляць палітвязняў і это дзейнічае? Я откажу коротко. Санкции повинны носить конкретный характер супротив военной промысловости. Та, яка виробляє военную продукцию и допомагає России. Санкции накерованы на молочные продукты, на медицину, на белорускалі и так далее. Это належит всему народу и державе. Эти санкции бьют по всем народе. Таких санкций не повинно быть. Вот у чым коротко сутнасць. И далее. Гэтыя санкцыі, якія ўведзены, скажем, супроць беларускалі, ці белаві, ці чыгунка, павінна стаць тым аргументам для выцягнення палітвязняў з турмы. Вызваліць усіх палітвязняў, прыклад гавару, вызваліць усіх палітвязняў, усіх 1500, усіх астальных, и ликвидовать санкции против Белорускали, и ликвидовать закрытие белорусской чыгунки. Повинны люди контактовать с Европой. Это белорусам потребно, Европе потребно. Повинна быть обновлена Белавия. Тому это абсурд, это полный абсурд. Не дать людям контактовать с Европой. Они же не распочали войну, они сами являются ахвярами этой оккупации. Вот наша позиция. Ці павінны быць супраць асоб у Беларусі санкцыі? Это ваше другое питание. Так. Значит, повинны быть санкции супраць особ, які здійснюють геноцид, і які порушають закони, і які повинні вовремя бути притягнуті до міжнародного суду. У нас засталося 4 хвилини. Може, апошнє питання у кого є? Ці коментарі, пожелання. Тоді все, будемо завершати. Дякую всім присутнім. До побачення.